Трэцяя аповесць пенталогіі «Трывожнае шчасце» Івана Шамякіна «Агонь і снег», надрукаваная ў 1959 годзе ў часопісе «Полымя», прысвечана франтавым падзеям галоўнага героя. «Агонь і снег» з'яўляецца аўтабіяграфічнай аповесцю, у якой пісьменнік у форме дзённікаў Пятра Шапятовіча узнавіў у памяці сваю ваенную маладосць. Суровы вопыт ваенных гадоў, служба на поўначы ў зенітных войсках ляглі ў аснову аповесці. Вуснамі свайго героя аўтар гаворыць: «Я напішу праўду, напішу ўсё, што перажыў, што перадумаў». Дакладна і мужна для свайго часу Іван Шамякін паказаў суровую праўду ваенных дзён. Пісьменнік заглыбляецца ў псіхалагічнае адчуванне салдат на фронце, страх і сумненні неабстралянага яшчэ байца, шчырасць памкненняў, армейскую дружбу, а таксама ў франтавы кар'ерызм, эгаізм, двурушніцтва, празмерную падазронасць, якія ў той час мелі месца на фронце. У аповесці штодзённы побыт дзвюх баявых групах, зенітнай батарэі і ахоўнага фарпоста на паўночным фронце. Тут няма паказу маштабных ваенных дзеянняў, не апісваюцца рызыкоўныя вайсковыя аперацыі. Але і на гэтым маленькім пятачку каля Мурманску адбываюцца падзеі, якія выяўляюць істотныя рысы характару воінаў, глыбіню трагізму вайны, сапраўдны, але не паказны гераізм савецкіх салдат на фронце. Падзеі ў аповесці ахопліваюць перыяд ад самага пачатку вайны да чэрвеня 1942 года. За гэты час Пятро Шапятовіч прайшоў суровую франтавую школу і навучыўся ваяваць у экстрэмальных абставінах, сустрэўся са смерцю, нават мог і загінуць, перажыў страты і цяжкія напружаныя моманты. У выніку загартаваўся і пасталеў. Апрача гэтага, Пятро зведаў цану баявой дружбы, сапраўднага сяброўства, чалавечнасці і сумленнасці. Бясспрэчнай заслугай Івана Шамякіна ў аповесці «Агонь і снег» з'яўляецца не толькі праўдзівае адлюстраванне ваенных падзей, але і пільная ўвага празаіка да духоўнага свету чалавека на гэтай вайне. «Агонь і снег» – вобразы, якія перадаюць умовы, у якіх ваюе галоўны герой. Прапануем урывак разважання галоўнага героя Пятра Шапятовіча. Вайна. Трэція суткі, як яна пачалася, ударыла, як гром з яснага неба, аглушыла, і я ніяк не магу апомніцца. Не толькі цяпер пасля бою, пасля першых выбухаў бомбаў і нашых няўмелых стрэлаў гудзіць у вушах. Не, гэты звон і гул у галаве з'явіліся адразу ж, як толькі я першым на батарэі пачуў аб вайне. І страх. Мне сорамна прызнацца ў гэтым. Страх таксама запаланіў душу з першых хвілін. Увесь час думаю пра смерць. Няўжо гэта канец? У 21 год. Няўжо я ніколі не вярнуся дадому, не ўбачу маці, Сашу і маю маленькую дачушку? Здаецца, страшная не сама смерць, не ўсведамленне, што я маленькі чалавечак, кропля ў людскім акіяне перастану існаваць. Найбольшы страх ад думкі, што ніколі ўжо, вось ад чаго ледзянее кроў, я не ўбачу Сашу. Саша, каханне маё, каб ты пачула крык майго сэрца. Я не хачу паміраць, я хачу жыць. Не магу спаць. Сон не прыходзіць трэцюю ноч. Як толькі заплюшчу вочы, адразу ж паўстаюць яна, моя Саша з дачушкай на руках. Аніна хата, такая любая цяпер майму сэрцу. Дарога, наша дарога ўздоўж Дняпра, па якой прыйшоў я і па якой Саша правяла мяне сюды, у гэты далёкі, суровы паўночны край, не ведаючы, што праводзіць на вайну. Як ніколі раней прыгадваюцца кожнае яе слова, кожны жэст, пацалунак, усё-ўсё, і страх смерці расце, душыць, скоўвае. Дзіўная рэч. Ці даўно быў той час, калі я любіў чытаць пра вайну, і, як, напэўна, многія мае равеснікі, охотай марыў аб ваенным подзвігу. Мне здавалася, што адразу ж я здолею зрабіць нешта такое, што праславіць маё імя і выратуе чалавецтва. Цяпер я сумна усміхаюся, успамінаючы гэтыя думкі. Наіўны хлопчык, ты можаш памерці, не зрабіўшы аніякага подзвігу, нават самага маленькага. Ужо сёння я мог памерці, зусім інакшай паўстала ў маім уяўленні вайна. Нічога прыгожага, адно жудаснае.
Я думаю, якое гэта шчасце мір, цішыня на зямлі. О, каб дажыць да такога дня.